крымінальных спраў узбуджана па фактах махлярства злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі і атрыманні хабару такі вынік праверак абласного ўправлення унутраных спраў гатунасці гаспадарак прынёмманнем да пасяўной апроч таго было выяўлена больш за 170 іншых правапарушэнняў часцей за ўсё пратаколы складаліся за дробны крадзеж знаходжанне на працоўным месцы ў несвярозым стане і за парушэнне парадку захоўвання і уліку лому на асаблівым кантролі застаецца наяўнасць сельскагаспадарчай тэхнікі, а таксама яе працоўны стан. Было праверана больш чым 20 тысяч адзінак. У выніку дакументальна пацверджана знаходжанне ў рамонце амаль тысяч адзінак. Выяўлена адзінак разукамплектаванай тэхнікі больш за 400 тэхсродкаў у непрацоўным стане.